православных вернікаў пачаўся калядны пост. Яшчэ гэты час фізічнага і духоўнага ўстрымання называюць піліпаўскім постам ці піліпаўкай, бо напярэдадні яго пачатку па праваслаўным календары адзначаецца дзень памяці святога апостала Піліпа. Стол падчас каляднага посту павінен быць сціплым, нельга ўжываць мясныя і малочныя прадукты, яйкі. Паслабленні дапускаюцца для цяжкахворых і пажылых людзей, дзяцей і цяжарных жанчын. Пост нагадвае святары для малітвы і добрых спраў, калі адкладваюцца на потым шлюбы, вяселлі, розныя вечарынкі і забавы. Гэта час, калі трэба часцей прыходзіць у храм, бываць на набажэнствах. Піліпаўскі пост цягам 40 дзён рыхтуе вернікаў да сустрэчы свята Рацтва Хрыстова. Пост скончыцца ўвечары 6 студзеня з узыходам першай зоркі. Рацтво праваслаўны свет па традыцыі шырока святкуе 7 студзеня.